У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Милованы в Христе, братья и сестры, с великой радостью и вдячностью приходим на недельную Евхаристию. Сегодня другая неделя Великого Посту, и литургия Костела запрошает нас, как мы разом с Христом пошли на гору переменения. Как у нашем сердце сапраўды был важный этот бляск святости Иисуса Христа. Хочем особливым чином докрануться до Пана Бога, принять Его в наше життя праз святую коммунию. Слухаем святых реколекций. Это наш отказ на той голос, який гучить з неба. Голос Бога Отца. Это Сын мой умилованный, Его слухайте. Менавіта послухмяность Божьему Слову, верность Божьему покликанию является крыницей благословения. Об этом мы почуем у першим читании. Просим, как сапраўды удел в этих реколекциях Святой Литургии наполнил наше життя Божьим благословением и Божьей муцей. В этой Евхаристии доручаем Божьей милосердности наших близких померлых святой памяти Генриха Русаловича, Миколая Павловича, Катерину и Владимира Сидорович, просят, чтобы добрый Бог пробачил им грехи и принял до вечной радости неба. Как добро пережить Евхаристию, приготовим наше сердце и на початку щиро Бога перепросим за все наши грехи. Споведаюся Богу всему и вам, братья и сестры, что совершил я вину, думкою, словом, вчинком и заветами. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся, Христе, смилуйся, Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся, Пане, смилуйся, Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты наказал нам слухать Твоего милованного Сына. Оживляй, просим, нашу веру Твоим словом. Как очистивши зрок духов, мы могли тешиться созиранием Твоей славы. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Бытия. У те дни Пан сказал Аврааму: «Выйди со своей родной земли, из дома отца твоего у землю, якую тебе покажу. Я учиню с тебе великий народ, буду благословлять тебе,
и возвеличу имя Твое, и станешь благословением. Буду благословлять тех, кто Тебе благословляет, а тех, кто не изневажает Тебе, я прокляну. И будут благословенные у Тебя все племен земли. И вышел Авраам, як загадал ему Пан. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Милосердность Твоя, нехай будет над нами. Милосердность Твоя, нехай будет над нами. Правдивое слово Пана, и все ошибки Его неверные. Я люблю справедливость и правосудие, милостью Твоей наполнится земля. Милосердность Твоя, нехай будет над нами. Господа памятный, кто Его боится, над теми, кто стыдится Его милосердность, над душою города полон смерти, и накормил их ужас голоду. Милосердность Твоя, нехай будет над нами. Душа наша чакает Пана, и Он наша допомога и оборона. Милосердность Твоя, Пане, нехай будет над нами, бо мы на Тебе спасаемся. Милосердность Твоя, нехай будет над нами. Читание другого послания святого апостола Павла до Тимофея. Наимилейший, да учися до терпения в деле Евангелия поводле моцы Бога, який уратовав нас и покликав святых покликанням не за наши учинки, але поводле властных постановок и ласки, даденной нам у Христе Иисусе перед вечными часами и открытой теперь раз обновление Збавцы нашего, Иисуса Христа, який знищив смерть и осветлил життя и несмиротность Евангелием. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Теплого светлого почувся голос Отца. Это Сын мой любимый, Его слушайте. Благодарим Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Єсус узяв Петра, Якуба і Яна, брата ягоного, і повел їх одних на високую гору, і перемянився перед ними. А обличчя ягоне зазяло, як сонце, і одіння ягоне стало білое, як світло. І ось з'явилися їм Моїсей і Ілля, і розмовляли з ним. Петр сказав у отказ Єсусу: «Пане, добре нам тут бить. Коли хочеш, я зроблю тут 3 шатри. Один для тебе, один для Моисея и один для Ильи». Коли ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх. І вось голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны,
якога я ўпадабаў. Яго слухайце. Пачуўшы гэта, вучні упалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Jesús падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Калі яны ўзнялі свае вочы, нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Хрыста. І калі сыходзілі з гары, Jesús загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых». Гэта слова Пана. З воблака светлага пачуўся голас Айца: «Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце». Мілаваныя браты і сёстры, прыходзім, каб сапраўды паслухаць. Паслухаць Божий голас, который для нас з'яўляецца той надзеяй, якой мы чакаем, святлом, якое асвятляе наш шлях, і пэўнай дарогай для дазволення. Час Вялікага посту – гэта асаблівы час, калі мы вучымся слухаць Божий голас, чытаючы, слухаючы Євангелія, Божае Слово, але таксама слухаць голас Божий, который гучыць у сумленні нашым, бо там таксама Бог да нас прамаўляе. Падчас сёлетніх рэкалекцый мы разважаем тэму споведзі, добрага, плённага прыгатавання да вялікіх святаў пасхальных. Гэтае прыгатаванне засноўваецца на тым, каб зрабіць месца Богу, каб Бога паставіць на першае месца, каб таксама увайсці ў радасць збаўлення. А гэта можа ажыццявіцца толькі, калі мы адбудзем добрую споведь, калі мы паяднаемся з Богам і паміж сабой. Касцёл дае нам 5 умоваў добрай споведзі. Мы ўжо разважалі пра рахунак сумлення, пра жаль за грахі, пра шчырую споведь, пра вызнанне грахоў. Сёння, калі чарговая частка, моцнае пастанаўленне выправіцца, цвёрдае пастанаўленне выправіцца. Сапраўды, яно вельмі важнае, каб мы споведь, нашую споведь, давялі, можна сказаць, до конца. Часамі бывае так, што прыходзім да споведзі, шкадуем за грахі, робім рахунак сумлення, усведамляем, што з'яўляецца злом, спавядаемся. І адыходзячы ад споведзі, конечно, такая формулка, мы яе скажам: больш грахоў не памятаю, шкадую за ўсе грахі і шчыра пастанаўляю выправіцца, прашу даць мне пакуту і гэтак далей. А часамі я пытаюся: скажыце, а з чаго вы хочаце паправіцца? Што вы хочаце паправіць у сваім жыцці? І бывае так, што людзі так як бы будзяцца, кажуць: нічога, все добра. Так, в принципе, так все меня устраивает. Что ж нужно еще поправить? Конечно, я разумею, что мою грахи, мою слабость, отдаю их Пану Богу, але выходзячы ад споведзі, вяртаюся ў тое самае. Чаму так ёсць? Варта звярнуць увагу на гэты момант, як ён выглядае ў маім жыцці. Гэтая пастанова паправы, яна павінна сапраўды мець сваю крыніцу ў маім жаданні. Так, хтосьці сказаў: добрымі жаданнямі выбудавана дарога ў пекла. Калі мы будзем толькі хацець, а нічога не рабіць, гэта будзе, вядома, прыгожае, але пустое. Як сапраўды зрабіць гэтую пастанову, каб яна была правільнай, каб яна была цвёрдай? Перш за ўсё, трэба нам перажыць тое, да чаго сёння заклікае нас літургія слова. У такім глыбокім плане, звярніце увагу, вельмі часта мы не то што мы баімся, можа, не хочам, не маем адвагі нешта пастанавіць, каб выправіцца, таму што не верым у сябе. Не столькі Богу не давяраем, Богу давяраем, Бог адпускае грахі, але потым, вядома, Бог за мяне не паправіць, мяне памыла. Бог дае мне розум, волю, гэта мая адказнасць, канкрэтных людзей, сітуацыю, час, і ад мяне залежыць, што ў маім жыцці зменіцца. Канешне, можна маліцца, прасіць, чакаць нейкі цуд. Бог часамі дае таксама ласку такую. Але найчасцей
Бог, так як сьогодні у Євангелії, у першому читанні каже у серці чоловіка: «Вийди со своєї родної землі, з дому Отця твоего, у землю, яку я покажу тобі». Это той духовный голос, который чует Авраам. Человек, которому 75 годов. Моя сям'ю, моє багаття, свою овечок, полов, що він там тримав, має свою землю, это найбільше багаття. Одна проблема, не має потомка. І ось чує Божий голос: «Вийди, зміни все в своїм житті на старость. Іди в землю, которую покажу тобі». Бог не дає так, як сьогодні ми навігатор, адрес, поїхали, є маршрут положено, ага, там повернуть і так далі, все. Займе 32 хвилини. Авраам не ведає, куди йде. Але чує Божий голос. Это ось той досвід, який переживає Авраам у серці своїм. І так як ми чуємо у цьому читанні, і вийшов Авраам, як загадав йому пан, зробив цей крок. В часі сповіді Бог нас закликає, як ми вийшли з тих іменно місців, до яких ми привикаємо. До грешних наших звичків, привичків. До гэтых месяцев, часами гэтыя месяцы з'являюцца такой провокацией до жалобного врагу. И Бог каже: «Выйди, змяни, паспрабуй нешта змяніць. Поверь, что ты сможешь». Як у гэта поверить? Сённяшні сучасны свет и гэтыя тренинги, особливо психологичные, они показывают, что крыницей веры з'является энтузиазм, эмоции, слово: «У тебя все получится, ты сможешь». Пригожие словы, але Бог так не каже. Бог каже одно: «Я буду с тобой». Повір у то, що зміниться, може змінитися твоє життя. Бо я буду з тобою, я буду благословляти тебе, я буду для тебе благословлением. Повір у себе. Сповідь і щира поправа, вона дозволяє нам повірити у себе, що я можу бути лучшим чоловіком. Может, так бывает, что мы настолько привыкли до этих кругов зависимости и залежностей, что уже не верим, что нечто поменяется. И тому захочу, как мы соправду таким духу великого доверия приняли Божие Слово, которое учит нас послухняности, але которое показывает нам, как великая вера Бога у нас. Как Бог не верил у нас, и Он бы никогда не отпустил грехи. Бог нам верит, Бог нам доверяет. Мы маем свідомість, що эту ласку можна змарнувати уже на першому повороті, виходячи з костюла, за брамою костюла. Не так погляджу, подумаю, скажу: все, розсипалось. Але Бог вірить, каже: «Іди, я буду з тобою». Це криниця, це основа этой поправи нашего життя. Я хочу, треба мати жадання, коли не захочу, нічого не зміниться. Коли не хочу нічого міняти, не йти до сповіді. Навошта? Что тогда изменится в твоем житті? Але з іншого боку, моя перемена – это не столько мой высил. Это ласка Божия, которая меняет меня. Як зробити эту постанову, как она справді была твердой, треба, как она была конкретной. Часами кажем: я постараюсь все исправить в своей жизни. Я буду лучшим человеком. Пригожие слова, но пустые. Коли за ними нема конкретных справ, тогда пригожие слова, але они пустые. Вядома, не зменім усяго зараз, адразу, може би нам хотілося. А ці костюла радять, як ми узялися по чарзе за те поособные справи, которые мы называем менавіта своими грехами. Мы их добре ведаем. И я хочу теперь, адыходячи от споведи, пасля чарговой своей споведи, працаваць над собой, особливым чином выбираючи нечто одно. Ругаюся брыдкими словами, брыдкословно. Спагадаюся з гэтага і раблю постанову. Теперь буду працаваць над мовою, над языком сваім. Як працаваць? Звярніце увагу, як гэта выбіраю. Можна часамі збоку подсказать, часамі трэба попросить рады духовника своего, отца, споведника. Вот скажите, за что взяться, не ведаю, что трэба нечто поменять, але я не бачу, что. И может часами это взгляд со стороны лепей оценить ситуацию, скажет: на гэтай падпрацу. А часамі не трэба пытацца: я ведаю. Это моя штодзённасць, гэта вельмі моцна баліць. Язык мой вораг. И теперь постановляю працаваць над своим языком. Як? З одного боку, стратегія такая: трэба нешта забраць,
і нешта даць. Хачу, каб не было брыдкіх слоў. Гэта тое, што забіраю і зымаю з мовы сваёй. А з іншага боку, у гэтую прастору раблю нешта добрае, Божае, прыгожае. Кожны раз, калі можа вырвецца гэтае слова, я раблю сабе пастанову, я буду не столькі як наказанне, як лякарства, моліцца, адгаварваць некую малітву. Каб паказаць сабе, што я умею языком сваёй, мовай сваёй, не толькі гаварыць брыдка, але таксама благаслаўляць, маліцца, дапамагаць камусьці. Гэта вось тая стратэгія, которую я для сябе выбіраю, я аб гэта прашу благаслаўлення. Божа, дай мне сілы, каб гэтая пастанова сапраўды ў маім жыцці прынесла добры плён і каб яна сапраўды была трывалай. Важным з'яўляецца яшчэ раз зрабіць гэта вельмі канкрэтна. І таксама не толькі, што не буду чагосьці там глядзець. Добра, завісаю гадзінамі ў тэлефоне. І ведаю, што марною забіваю час. Так трэба спавядацца. Забіваю свой час. Ані разумнейшы не стаў, ані лепшы. Змарнаваў час, папросту пусты час. Над гэтым хачу працаваць. Добра, я ведаю як. Ведаю, што трэба націснуць, каб зрабіць оф, каб выключыць. І што ў гэтым часе буду рабіць? Кніжку вазьмі. Размаўляць з другім чалавекам. Не толькі забраць, але што ў гэтым часе праз 2 гадзіны буду рабіць? Што добрае буду рабіць? Тады моя стратэгія будзе поўнай. Тады яна будзе мяне мяняць. Важным з'яўляецца, каб таксама мы не забываліся, што патрэбна вялікая цярплівасць. Нам бы хацелася гарыць маё сэрца, маю пастанову, усё добра Бог благаслаўляе, і адразу пстрык змянілася. Не будзе так. Звярніце ўвагу, што вельмі шмат часу прайшло, гады прайшлі. Калі мы ўвайшлі ў гэтыя кругі залежнасці, прывычак гэтых слабых грэшных, таксама часу трэба часамі гадоў, каб выйсці з гэтага. І трэба даць сабе гэты час. Неправільна, несправядліва, калі чалавек запаліцца, так разгарыцца, зробіць пастанову, прадзяржаўся, скажа, дзень, 2, 3, недзелю, а потом стрык, усё разляцелася. Нема сэнсу. Без сэнсу это ўсё, бессмысленно. Не паддавайся. Паспрабуй яшчэ раз і яшчэ раз, з вялікай цярплівасцю. Папа Францішак любіў паўтараць такія словы: Бог заўсёды нам прабачае. Бог ніколі не зморыцца прабачэнням нам, ён вельмі цярплівы. І ты пастарайся быць цярплівы для сябе, робячы гэтыя пастановы. Несправядліва, калі мы кажам, нічога не атрымаецца, таму што не ўдалося. Можа, замала часу ты сабе даў. Дай сабе больш часу. І памятай, што гэтая цярплівасць, яна прынясе добрыя плоды, которых не заўсёды мы убачым. Ёсць такая гісторыя. Малады чалавек прыйшоў да такога мудраца, да старца, і папрасіў яго: зрабі мне сваім вучнем. Ты будзеш маім настаўнікам, я буду вучыцца мудрасці, ты навучыш, як адказваць на ўсе пытанні, як разбірацца ў жыцці. Хачу быць тваім вучнем. Старец паглядзеў на яго і кажа: не, ты яшчэ не можаш быць маім вучнем, таму што ты вельмі нецярплівы. Кажа: лишь не, я падданне любому іспыту, я вельмі цярплівы, я зраблю ўсё, што ты скажаш, толькі хачу быць тваім вучнем. Кажа: добра, калі так. Кажа: возьми вот тут ёсць кошык і ідзі прынясі вады. Дети, вы когда-нибудь черпали кошиком воду? Черпали? Интересно. Окей, и он так само полетел, почал кошиком черпать воду. Раз, другий, третий, четвертый. Як мы черпаем воду, что у кошика остается? Ничего. И вот так само такие проблемы были. Полдня робил. Раз, другий, третий, пятый, десятый. Замучился, пробовал там что-то подставлять. Ничего не отвинулся. Вся вода вылетала с кошика. Задумаўся, кажа: должен быць на падвох. Глядзеў, праглядаў, говорю: добра, паспрабую яшчэ раз, адзін апошні раз. Ад усяго сэрца, найглыбей, зачэрпаў, выняў гэты кошык, уся вода вылецела. Прыбег ён да гэтага мудраца, кінуў кошык, кажа: не хачу быць тваім вучнем. І некі ты не мудрец, ты глупец. Хто разумны, кажа, кошыкам воду насіць? Бессмысліца. Часу столькі змарнаваў, энергіі, зусім не разумеў, чым, скажем, як мы кажам, фішка, у чым прикол гэта? А старец улыбнуўся, кажа: я ж табе казаў, ты вельмі нецярплівы. Кажа: але што тут цярплівы, сколько яшчэ дзень вычэрпаў, і
і так нічого би не принес ані капельки. Старець підняв кошик, каже, погляді. Ні капельки не принес, а як би може ти кошик помив? Як її очистили? У нашому житті духовним, зверніть увагу, ми хочемо, і це правильно, це добре, хоч капельку убачити, які ви лепші. Це наші, як ми кажемо, результати, наші постанови добрі. Але треба завжди такої ось опори, смирення і терпівості Бог бачить по-другому. Навіть коли ти не бачиш гэтых ефектів, результатів одразу, Бог завжди бачить глибей. І Бог праз кожну сповідь вимиває ласкою свою ті наші брудні кошики душі. Тому завжди варто, можна і треба, з великою терпівостю, з великим конкретом. Апошнее слово мы выходим со споведью с заданием. Это моя постанова, которую я сам беру, але так само мы кажем, притежная покута. Може, слово покута нам не зовсім адекватно звучить, або може часами його не зовсім адекватно розуміє. Найчастіше покута асоціюється нам з яким-то наказанням. Зробив зло, посповідався, Бог дав наказання, я отдал наказання, і супер. Хорошее наказание, десятка ружанца, веночек до Божьей милосердности, супер наказание, правда? Что же это наказание? Это не зовсім так. Сенсом этой покуты сакраментальной является вдячность, благодарность. Пам'ятаємо ситуацию с Библии, с Евангелия, когда 10 прокаженных пришло до Иисуса Христа, и Он их очистил усіх. И только один опам'ятався, вернулся и подяковал. Это вот так само то, что с нами. Усе приходим, як гэтыя хворыя, прокаженные, Бог очищає. Але Костюл у мудрості своєї дає нам так само махчимость, как ты одразу подяковал Богу. Менавіта праз пост, молитву милости, праз гэтыя справы, которые чинят тебе лепшим, и сердце выплывает удячность за то, что Бог очистил мое сердце, мою душу. Ці я принимаю покуту, ці я її виконую, ці пам'ятаю. Треба її сапраўды, як мага хутчэй, как не растягивать. А з іншого боку, зверніть увагу, Костюл вучить нас, що коли чоловік спеціально не виконує покути, це так само грех. Коли я ведаю, що, але вельми так, ми кажемо, легкодушно, легкомысленно до этого отнесуся, це так само занядбання удячності Богу за ту ласку, которую Він дає. Проте сповіді часами бувають справжні покути. Це той момент, коли ми поєднані з Богом, приходим до другого человека. Бывает так, что сапраўды зграшили супраць другого человека, скрыўдзілі словом, поступком, думкою своей. Посповедался, Бог отпустил грехи, отчуваю полёг у сердце, але остается другой человек. Это вот той горизонт нашего життя, который является вельми часто покутой нашей. Я ведаю, что для справедливости треба стать перед человеком, поглядеть в очи, сказать «пробачь». Извини, прости, руку подать. А это нелегко. Треба переступить порог этого эгоизму, страху, какого-то гонору своего, вытягнуть руку. Больше того, часом большей покутой является то, когда другой человек не хочет принять моего прости, извини, который кажет мне, глядеть на тебя не хочу, бачить тебя не хочу, размовлять с тобой не хочу. И это трывает годами, и вот это есть тая покута, с которой часами мы ходим, покута для того, как очищать наше сердце и молиться. От дару взаимного зразумения, пробачения, для которого так само потребен час. Сегодня просим доброго Бога, на то слово, якое мы почули, и этот образ Христа перамененного захвачивал нас, глубее переживать нашу исповедь. Кожная наша исповедь – это наше пераменение. Бог нас пераменяет. Але хоча, каб гэты плён перамянення быў трывалым, і таму кажа, гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў, яго слухаць. Хочам слухаць Божий голас, прынимаць зерне Божага слова, каб яно ў нас узрастала і прыносіла добры плён пакаяння, навяртання і змены нашага жыцця. Пане Езу, просім Цябе, навучы нас добра, глыбока перажываць кожную споведь и отрубливать эту ласку пераменения, как мы так само приносили добрые плоды нашего навертания. Аминь.
Божие Слово, вызнаючи нашу святую веру. Веру у одиного Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженного, первосими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийти в хвале, судить живых и померных, и якого владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв про славу. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, признаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения помилуй, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Да Бога, який своей любовью яднає усіх людей у одну сям'ю, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святый костел, как он в своим научании раскрывал перед усими духовную вартость покаяния и устремания. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за святаров, якія проводят реколлекции, как их намагания и молитвы принесли щедрый плод. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за христианов, якія перестали молиться, как обновили свою духовную едность с Паном Богом. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, якія живут у нязгоде с уласным сумлением. Как праз сакрамент пояднания яны отрымали внутренний супокой. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за победы, яким найбольш потребная наша молитва. Выручаем Божьей милосердности святой памяти Генриха Русаловича, Миколая Павловича, Катерину и Владимира Сидорович, как Пан Бог одарил их своей милосердностью. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут присутных. Как мы умели выкористать в этот час Божьей ласки у имкнении до христианской досконалости. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. добрый Боже, почуй наши молитвы и учини, как мы, наполненные Твоими дарами, служили Тебе с чистым сердцем, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офяру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме офяру Твою
на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже, щиро просим Тебе, нехай гэтая ахвяра очистить нас от провинов и освятить души и тела Твоих верных, как мы могли годно удельничать в великодных святах. Праз Христа Пана нашего. Pan z Wami. И с Духом Твоим Ugoru serce. узносим их до Пана. Podziękuję Panu, Bogu naszemu. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божы, праз Хрыста Пана наша. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць вучням, на святой гары даў ім убачыць ззянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта засведчылі закон і пророкі. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 а Богу всемогутный, небо и земля, Бог и я хвалы Твою, прославлена вышиня, прославленный Тот, кто приходит в имя Пана, прославлена вышиня, прославлена вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Богинесу, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть і з мертвих повстання Твоего Сина, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що учинив нас згодні, стоять перед Тобою і служити Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всім świecie, udoskonale go w любові
разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, про Генриха, Миколая, Катерину, Владимира і про усіх, хто у твоїй ласці пішов з цього світу і дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным князем Брониславом и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, как с ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заковал нас от злого. Который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатствуй, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольные от граху и закованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкав, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який нас пускаєш, хай світу змилуйся над нами. Слава Божий, який нас пускаєш, хай світу змилуйся над нами. Слава Божий, який нас пускаєш, хай світу Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свет, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, Как Ты пойшов на меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Помолимся. Милосердный Отче, принявши Найсвятейший сакрамент, дякуем Табе за то, что на земле нам даешь удел у житті небесным. Праз Христа, Пана нашего. Объявы. Литургичный календарь 4 сакавіка у середу успамін святого Казіміра мученика, 7 у суботу успамін святих Перпетуї і Філіциди мучениць. У нашій парафії тривають ще колядні відвідини, можна записуватися у закристії. Кожну неділю після святої мши у 10:30 співаємо пісні жальби. Кожну п'ятницю Великого посту сердечно запрошуємо, особливо дітей і молодь, на святую мшу на 19, а після на набожество крижового шляху, яке проводять суполки нашої парафії. У ближайшую п'ятницю 6 сакавіка маргаритки, іначе й ті, хто моляться за святого, у нас є некалькі ж маргариток, принаймні 4, кожна маргаритка складається з 7 чоловік. Маю надію, що якийсь крижовий шлях нашої парафії повстане, як помолитися разом. 13 сакавіка діти, 20 молодь, 27 суполка оборони життя, а так само ті, які моляться за душі в чисту терпячі, і 3 красовіка, як завжди, мужчини. Звертаємося з великою просьбою записувати хворих, так само, як вони повно і годно могли пережити великодні святи. Так само просимо і вас не відкладувати сповіді на опошню хвилину. Як штогод заохочуємо до чинного уділу у приготуванні вербочек на неділю вербную, не тільки ті, що постійно приготовляються, а нехай кожен, хто ще зробить там. Некальких штук більше принесе у святиню, а ми їх тут будем розпроважати, і всі сродки, доходи предназначені, як йдеться, на будівництво. Як штогод на гэтым тижні припадає перший авторок місяця, День молитвы про заступництво святого Архангела Михала з набоженством після святої мши. Перший четверг, День молитвы покликання до служби Божої. Пятница, День молитвы до Наисвятейшего сердца Пана Иисуса, и суббота, День молитвы до бездоганного сердца Наисвятейшей Панны Марии, з набоженством після імшов. Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса у Найсвятейшем сакраменті. Дякую великій ксяндзу Олександру, пробашу згадувати з парафії святого Архангела Михала за послугу у конфесіоналі під час часу реколекції, який у нас сьогодні вже закінчується. Дякую великій ксяндзу Андрею, пробашу парафії святого Яна Евангелисти за обвещення Божого Слова и за вытлумачение, как мы лепей подготавливались до сакраменту так важного поєднання исповеди. Дякую вам за ахвярование на будову супольную индивидуальную молитву, спева права литургичную, проверяния каплицы, тем, кто дежурил. Дякую великий нашему гурту Михаенков за так само спев и Серафимов, які так само нам допомагали молитовно молиться и спевать. За тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за тих, хто приймає нас по колядних відвідинах, ахвяратавців, добродіїв, за їх всіх помолимося, віддаючи кожного по особку. Але за ним це учиним ще відбудеться, звісно, отпустове благословлення кожних, хто удільничав при нас у 3 конференціях, може отримати повні відпустки, може ахвярувати або за самого себе, або за когось померлого. Під звичайними условиями треба приступити до Святої Комунії, або виточнити у ближайшем часі, одрочиться від греху, а так само помолитися у інтенціях Святого Отця. Повстанем. Дякую Кайцпроводу за запрошення і вам так само за таку добру атмосферу слухання, за вашу віру. Дякую за так само за складене керування. У нас так само будуємо костел. Потреба великой покоры, терпливости, а ты так само такой веры, что сможем это сделать, что ты Божий храм для нас, для детей, для потомков им будет сбудованы и будет служить для избавления. Молимся, как отримать дар отпусту и просим, как добрый Бог принял наши молитвы. Отче наш, который есть в мире, святится имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя,
дякую з нами. Хлеба нашего щоденного, дай нам сегодня, и отпусти нам праведные наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Вітай, Мария, Полная ласки Пан с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливо, теперь и за всё, и на веки вечные. Аминь. Божей милосердности доручаем наших близких померлых. Вечный супокой дай померлым, Пане. Святло вечное нехай светить, нехай почивает супокою вічним. Pan z wami. И с Духом Твоим. Boże nasz Ojcze, niechaj Twoje błogosławienie zawsze będzie z wiernymi Twoimi. Uczyni ich oddanymi pośladownikami Ewangelia Twojego jednorodnego Syna, aby oni zawsze mknuli się do chwały, zjanie jakoj na Jego obliczy dadzeno było uważać apostolom i szczęśliwa je dosięgnuli. Przez Chrysta, Pana naszego. Niechaj Was błogosławić Bóg Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаил, Яши нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, силу первого шатана и інших злих духов, які нас будуть душнують по світі. Амінь. Будьте похвалены. Святейший храм, орудивое тело и кровь, Ана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален наисвятейший храм, орудивое тело и кровь, Ана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален наисвятейший храм, орудивое тело и кровь, Ана нашего Иисуса Христа. Я не знаю, мама.